Матэматыка сельгас-няўдачаў. Трайныя замаразкі прывялі да зніжэння ўраджаю яблыкаў утрая. Прынамсі, на Берасцейшчыне сёлета чакаюць сціплы ўраджай, але абяцаюць, што неяк дадуць рады. Пры гэтым у суседняй Польшчы, дзе ўмовы надвор'я падобныя на нашыя, ураджай яблыкаў будзе наадварот большы, чым летась. Ну, вось неяк матэматыка сельгас-няўдачаў там не працуе. Чаму гэтак? Са смакам распавядзе Аліна Скрабунова. Такі прыгожы і смачны яблык ёсць у любой польскай краме. А вось на айчынных паліцах гэтая садавіна ёсць не заўсёды. І выглядае, што сёлета сітуацыя можа пагоршыцца. Напрыклад, на Берасцейшчыне ўраджай яблыкаў сёлета утрая меншы, чым летась. Пра гэта ў эфіры Первого информационного паведаміў старшыня Берасцейскага аблвыканкаму Пётр Пахомчык. Пострадали наши аграрии, которые вложили, скажем, определенный капитал для получения хорошего результата, но еще по независящим от них причинам получат результат меньше. Калі летась на Берасцейшчыне сабралі каля 120 тысяч тонн яблыкаў, то сёлета плануюць сабраць толькі 37-40 тысяч тоннаў. Пры гэтым Берасцейшчына галоўны вытворца яблык у краіне. Так вот, нас всего лишь 20% производит яблок в стране по садам, а Брестская 60%. Остальное Минск? Минск, да, еще чуть-чуть меньше, да. Со словаў Пятра Пахомчыка, большая частка ўраджаю і так ішла на экспорт. Таму для забеспячэння ўнутранага попыту яблыкаў хопіць. Слово чыноўніка перадае Первый информационный. В принципе, яблоко есть, и оно будет в закладке для того, чтобы поступало на наши прилавки в следующем году. Прычыну чыноўнік тлумачыць рэкордна нізкім ураджаем яблыкаў сёлета. Да гэтага спрычыніліся 3 хвалі вясенних замаразкаў. Яблоня условно цветет, и в этот момент произойдет заморозок, то, цветы просто погибают, и если можно спасти урожай, то там все равно частично его спасти, а не полностью получить. А в Беларуси, к сожалению, такое было. Другое дело, что в Беларуси даже взять, условно, прошлый год, который у нас якобы был урожайный, да, и сравнить с Польшей, да, мы яблок в разы меньше получаем с гектара, чем в Польше. Пры гэтым у самой Польшчы сёлета чакаюць ураджаю яблыкаў большага за леташні на 6%. Паводле кампаніі Genesis Fresh, увесну ў Польшчы было толькі некалькі халодных начэй. Ураджайнасць для некаторых гатункаў знізіцца на 10-15%, але ключавыя гатункі на кшталт Golden Delicious і Aida Red пакажуць вынік на ўзроўні сярэдняга або вышэйшага за сярэдні. Агулам якасць пладоў абяцае быць высокаю. На думку ж Мікалая Лысянкова, польскі поспех у яблыках і іншых галінах сельскай гаспадаркі палягае яшчэ і на сістэме кіравання ды дзяржаўным падтрыманні. Маўляў, у Беларусі калгасы, а ў Польшчы фермерскія гаспадаркі. У Беларусі падтрымліваюць толькі дзяржвытворцаў, а ў Польшчы усіх. Подкормки, технологии именно обработки от вредителей, от там всяких парши и прочего, да, микроподкормка растений, это все западные технологии, это все западные препараты. У нас в Беларуси с этим ограничено. Даже ограничено не только из-за санкций, а больше даже можно обойти санкции, там, привезти через третьи страны. Это больше связано с финансированием. Нету денег просто в стране, чтобы это купить. Вынік, як кажуць, навідавоку. Беларусь дзесяцігоддзямі закупляе чужыя, перадусім польскія яблыкі. І год таму нават стала найбуйнейшым пакупніком польскіх яблыкаў па-за межамі еўразвязу. А Польша пастаўляе сваю прадукцыю не толькі ў Еўропу, але і ў краіны Азіі ды Афрыкі. Аліна Скрабунова, Белсат. Дарэчы, каб яблыкі, бульба і іншая традыцыйная для Беларусі садавіна-гародніна канчаткова не сталася экзотыкай у айчынных крамах, чыноўнікі пашыраюць геаграфію, адкуль гэтае смакоцце да нас імпартуюць. Ну вось у прыватнасці 150 тоннаў бульбы, амаль 5000 тоннаў памідораў, без малога 1500 тоннаў розных відаў капусты, больш за 1200 тоннаў буракоў салеры, 64 тоны морквы і рэпы, 20 000 тонаў яблыкаў. Гэта няпоўны пералік паставак, якія цяпер у Беларусі чакаюць з Ірану. Ну што ж, працягваем нашае выданне. Чарговы праект. І цяпер ужо гаворка не пра бульбу, не пра яблыкі. Аднак рэалізацыя якога гэтак чакаў Лукашенка застанецца толькі на слова. Гаворка пра першы беларускі электрамабіль. Айчынны вытворца BLG прызнаў яго неканкурэнтна здольным. Затое прапанаваў бюджэтную альтэрнатыву. Праўда, з беларуска там хіба што толькі зборка.
Падрабязней у наступным матэрыяле. Электрамабіль беларускай вытворчасці ўсё ж не паступіць у продаж. Серыйная вытворчасць мадэлі BLG EX50, запланаваная папярэдне на 2026 год, выйдзе надта дарагой, растлумачылі ў кампаніі вытворцы. Усе тэхнічныя працы, звязаныя з электрычнай мадэллю, былі паспяхова завершаныя. Аднак пры правядзенні эканамічнага аналізу сталася зразумела, што кошт кампанентаў вышэйшы за тыя, якія сёння ёсць на сусветным рынку. Гэта датычыць і электрарухавікоў, і батарэяў, і інвертараў. Прытым, што ўсе названыя дэталі зробленыя ў Беларусі. Гэтак электрарухавікі ад Магілёў Ліфтмашу, інвертары ад наваполацкага ізмярыцеля, а батарэі ад першай акумулятарнай кампаніі. Тое, што не на нейкіх беларускіх заводах атрымалася зрабіць нешта амаль уручную, так яно заўжды будзе ў некалькі разоў даражэй, чым прамысловая прадукцыя, якая робіцца на канвеері. Таму ў гэтым няма нічога незвычайнага, гэта нармальнае становішча. Сёлета ў лютым у аб'яднаным інстытуце машынабудавання Нацыянальнай акадэміі навук, які рэалізоўваў праект разам з BLG, агучылі запланаваны кошт электрамабіля ў межах 25-30 тысяч долараў. Аднак ужо праз месяц ва ўстанове прызналі неканкурэнтаздольнасць распрацоўкі. Ее можно выпустить, но ее нужно продавать в первую очередь, а не просто делать ради делать. Гісторыя першага беларускага электрамабіля пачалася ў 2017 годзе. Тады Нацыянальная акадэмія навук рэпрэзентавала эксперыментальны ўзор легкавіка на базе Geely SC7. У 2021 ужо Міністэрства энергетыкі заяўляла, што першую партыю такіх аўтамабіляў выпусцяць да канца года. Пра завяршэнне працаў над спробавым узорам чыноўнікі казалі ў 2023 і таксама абяцалі паказаць яго да канца года. У студзені 2024 года Лукашенко падчас візіту на BLG сам агучыў тэрміны. До 1 января следующего года ты должен испытать машину. В первом квартале будущего года мы должны производить такие машины. Мы сможем это? Да. У пастаўленыя Лукашэнкам тэрміны на BLG выпусцілі толькі спробавую партыю беларускіх электракараў, 5 экземпляраў. Пакуль жа на BLG анансавалі бюджэтны электракар пад кодавай назваю Geely E22H, які выйдзе на рынак краіны ўжо ў кастрычніку. На прадпрыемстве адзначылі, што кітайскія партнёры адаптавалі аўта для беларусаў, русіфікавалі бартавы камп'ютар і сістэмы мультымедыя, дадалі абагрэў лабавой шыбы. Аднак кошту такога электравіка пакуль не называюць. Ірына Юрыва, Белсат. Ну а цяпер дэтэктыўна-канспіралагічная гісторыя. Жыхары Жлобіна заўважылі, што беларускі металургічны завод перастаў няспынна дыміць. Гэта азначае, што некаторыя печы на прадпрыемстве працуюць з перапынкам. У размове з нашай журналісткай, якая патэлефанавала на БМЗ як звычайная асоба, пацвердзілі, на заводзе і сапраўды зніжаны аб'ём вытворчасці. Сам завод, он, в принципе, нормально работает или есть какие-то моменты? Полное производство сейчас. Не полное? Нет, нету продукции пока, не покупается. У сацыяльных сетках жлобінцы адзначаюць, што прадпрыемства, відаць, працуе адну змену, а затым прастойвае 3. У канцы ліпеня намеснік генеральнага дырэктара БМЗ Сергей Цярлецкі заявіў, што завод паводле вынікаў першага паўгоддзя атрымаў прыбытак. Аднак увесну некаторых працаўнікоў адпраўлялі ў неадплатны адпачынак, а ў жніўні змянілі тэрміны выплатаў заробкаў. Цытую. Наша мэта сустрэцца з амбасадарамі і прадстаўнікамі краінаў, сябрамі, партнёрамі дэмакратычных сілаў Беларусі, якія прымалі напярэдадні ўдзел у вашынгтонскіх перамовах. Канец цытаты. Пра гэта Белсату заявіў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка. Паводле палітыка, усе партнёры пацвердзілі гатовасць да сустрэчаў. Ужо сёння спадар Павел паспеў правесці размову з прадстаўнікамі Міністэрства замежных справаў Польшчы і амбасадарам Фінляндыі, да якіх данёс пазіцыю дэмакратычных сілаў Беларусі. Важна зразумець, што калі Беларусь не будзе дэмакратычнай краінай, калі ў Беларусі будуць палітзняволеныя, калі будуць працягвацца рэпрэсіі, калі будзе панаваць рэжым Лукашэнкі, то Беларусь ніколі не будзе донарам рэгіянальнай бяспекі. Толькі прывесці да змены ў Беларусі можа дазволіць у перспектыве, каб нашы суседзі адчувалі і разумелі і верылі ў тое, што Беларусь не будзе пагрозы. Пастаўкі расійскай нафты ў Угоршчыну і Славаччыну праз трубаправод «Дружба» спыніліся.
пасля атакі украінскіх беспілотнікаў на нафтаперапампоўную станцыю ў Тамбоўскай вобласці Расіі. Праз нафтаправод сыравіна паступае і ў Беларусь, а таму айчынныя нафтаперапрацоўчыя прадпрыемствы могуць мець брак сыравіны. Асноўны вузел гэтай сеткі месціцца ў Мазыры, дзе дружба разыходзіцца на паўночную і паўднёвую галіны. Паводле выдання «Флагшток» пастаўкі праз Беларусь спыніліся не толькі ў Еўропу, але і, відаць, на завод у Мазыры. Афіцыйна прадпрыемства праблемы не абвяшчала. У каментары Белсату мазырскі НПЗ не пацвердзіў, але і не аспрэчыў гэтай інфармацыі. Ну а ў менскім «Дынама» застаюцца праблемы з выплатамі заробкаў. Пасля перамогі 4-0 над «Торпеда Белас» каманда чакала грошы, але іх на карткі гэтак і не залічылі. Наступным днём кіраўніцтва паведаміла, заробкі будуць, але толькі 50% ад поўнай сумы. Паводле выдання «Трыбуна» скараціць выплаты пастанавіў асабіста міністр спорту Сергей Кавальчук. Гэткім чынам Кавальчук карае футбалістаў і трэнерска-адміністрацыйны штаб за слабы выступ у першым коле чэмпіянату краіны, а таксама за вылет на ранняй стадыі еўракубкаў. Пры гэтым працаўнікі офісу і кіраўніцтва клуба не пацярпелі. У траўні каманда ўжо сутыкалася з затрыманнем заробкаў. Тады незадаволеным быў той самы Кавальчук, але ўжо пачаткам сезону, што прадэманстравалі бела-блакітныя. І ён загадаў затрымліваць выплаты футбалістам і трэнерам, пакуль якасць гульні яго не задаволіць. Адзначу, што ў «Дынама» атрымліваюць сёння толькі заробкі без прэміяльных выплатаў.